Приветствую вас, 热烈 Беларусь. 欢迎韩正副主席阁下。 Вы домой не торопитесь, побудьте больше у нас. Паводле Лукашэнкі, а ў апошняе дзесяцігоддзе назіраецца бурны рост эканамічных адносінаў паміж Беларусью і Кітаем. Пры гэтым і ў палітычнай сферы, са словаў Лукашэнкі, супольныя справы выглядаюць бліскуча. Словом, господин Хаджин, вы на нас можете рассчитывать как на самых надежных друзей и сторонников. У адказ намеснік старшыні КНР Хан Чжэн назваў дачыненні Кітаю з Беларуссю усебаковым стратэгічным партнёрствам. Праз невялікі перапынак Александр Лукашенко працягнуў перамоўны марафон з дэлегацыяй Ганы, якая прыбыла ў Беларусь на чале з прэзідэнтам краінам Джонам Драмани Махамай. Тут галоўная тэма размовы – сельская гаспадарка. Мы будем заинтересованы, если вы на территории Беларуси будете строить свои предприятия, совместные предприятия с белорусами, ну, например, по переработке какао-бобов и экспорте этой продукции, прежде всего, на европейский или евразиатский континент. Па выніках перамоваў Беларусь і Гана падпісалі шэраг дамоваў. Акрамя сельскай гаспадаркі яны датычаць гандлёвай эканамічнай супрацы, а таксама дыпламатычных і службовых пашпартоў. З намі на сувязі палітычны аналітык Ігор Тышкевіч. Спадар Ігор, добрый вечар. Дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Добрый вечар. Вечер добрый. На ваш погляд, наколькі сёння наша супраца з Кітаем выглядае досыць глыбока, бо ведаем, што былі праблемы ў нейкі час, і Александр Лукашенко адмыслова нават выпусціў дырэктыву нумар 9. У тым ліку ён казаў чыноўнікам, што трэба гэтую супрацу паглыбляць, больш развіваць. Што можна сказаць на сёння? Адносіны Беларусі і Китая, асабліва апошнія год 7, яны ідуць, калі можна так сказаць, па сінусоідзе. От зараз мы на пачатку новага росту сінусоіда. Калі коротка. А што менавіта расце? Бо бачым, што ёсць і праблемы. Яшчэ раз, што такое сінусоіда? Ёсць некае бачанне патэнцыйных выхад узмацнення, ёсць нейкія новыя дамоўленасці. Адпаведна, открываецца кітайскі рынок, у Беларусь прыходзіць альбо кітайскі тавар, альбо кітайскія грошы. Адбываюцца негатыўныя працэсы, змяншаецца аб'ём сумеснага гандлю, менш інтэнсіўнымі становяцца палітычныя адносіны. Зараз, яшчэ раз, мы маем заканчэнне этапу спаду, якое шмат у чым звязана якраз такі з паводзінамі афіцыйнага Менску, і, у прынцыпе, падрыхтоўку да, яшчэ раз, узыходзячага сегмента сінусоіды, таму што Кітай разлічвае, што у тым ліку эканоміка Беларусі будзе больш адкрытая, можна, прынамсі, часткова вяртацца да старой канцэпцыі, калі Рэспубліка Беларусь разглядалі як адзін з вузлоў у эканоміка-палітычным праекце «Поезд на шлях». А па якім прызнакам менавіта Кітай бачыць, што ў Беларусі зараз ёсць такія перспектывы? Давайте так, гэта пытанне да кітайскіх дыпламатаў, па якіх прызнаках. Каб я быў супрацоўнікам кітайскай МЗС, я б казаў, але окей, калі вы хочаце прызнакі, момант зніжэння актыўнасці. Вот Белсат гэта частка польскага дзяржаўнага тэлебачання. Давайте глядзім проста польскі трэк. Першы, 24 год, спроба скончыць міграцыйны крызіс падчас візіта Дуды ў Пекін. Часткова она была паспяхова пасля ратыфікацыі дамоўленасці пра сумеснае вызнанне віз. 25 год пачаўся зноў зрост. Окей, гэта негатыў. На пэўным этапе улетку 25 года та ж сама Польша падымае стаўкі, негатыў сканчваецца. Менавіта міграцыйны крызіс дэ-факта завершаны. Наступнае пытанне з'яўляецца пэўны перамоўны трэк, хай не такі публічны між Польшай і Беларусю, які заканчваецца адкрыццём новых памежных пераходаў, якія доўгі час былі закрытыя, абменам анча-пачобута. На тэрыторыі самой Польшы актыўна абмяркоўваецца тэма, што давайте будзем працаваць з Беларусю, прынамсі ў пытаннях эканомікі. Тая ж самая Польша падчас візіта Ван І падпісваў, дапусцім, вельмі цікавую дамову пра супрацу
ведомства, які адказныя за экспартны кантроль. На хвілінку, за экспартны кантроль гэта кантроль за экспартам тавараў вайсковага і падвойнага прызначэння. Адпаведна, Польша хоча стаць хабам, у тым ліку для кітайскіх тавараў падвойнага прызначэння, іначе бы яна не падпісвала такую дамову. Окей, калі гаворка ідзе пра Польшу, пытанне пра сухапутны калідор, да той же сам Польша, пытанне да Беларусі. На гэтым этапе наступнае. Перад прыездам кітайцаў Лукашенко ў горадні шмат казаў пра жаданне супрацоўнічаць з суседзямі і нават дапамагаць. Ну, і тым ліку ягоная фраза пра фарш. Калі ласка, таксама сігнал. Наступнае пытанне гэта тое, што Рэспубліка Беларусь у Радзе міру Трампа ёсць амерыканскі трэк і ёсць верагоднасць заканчэння расійска-украінскай вайны по амерыканскаму трэку. У такім выпадку Беларусь рызыкуе, так не рызыкуе, разлічвае, назовем так, Лукашенко, сысці ад адказа за 22 год і вярнуцца на украінскі рынок не як суагрэсар, а як паўнавартасны ўдзельнік Рады міру Трампа. Потому что у так званых 28 пунктах, які абмяркоўваюцца з восені, які ператварыліся ў 20, ёсць пункт пра аднаўленне пад кіраўніцтвам ЗША, ёсць пункт, раней быў 27, зараз, калі не памыляюсь, 19, пра тое, што ўсім гэтым будзе пікавацца Рада Трампа. Ну, окей, калі Кітай партнер Рэспублікі Беларусь, і Беларусь вяртаецца на украінскі рынок, можна зайсці на рэгіянальны рынок таксама і з гэтага, скажем так, па гэтай траекторыі. Наступнае пытанне, калі не атрымаецца мірная дамова паводле амерыканскага трэку, трэк хутчэй будзе перафарматаваны, дзе у якасці пасярэдніка будуць Злучаныя Штаты Амерыкі, шэраг еўрапейскіх краін і Кітай, дзе таксама будзе гаворка пра аднаўленне і таксама пытанне Беларусі як вузла. Ну, я спадзяюся, што калі коратка, я дастаткова сказаў. Менавіта яшчэ адно ўдакладненне. Намеснік старшыні КНР кажа пра гатовасць умацоўваць супрацу з Беларусю, так? І кажа пра гатовасць садзейнічаць з боку Кітаю зручным перавозкам па маршрутах чыгуначных зносін Кітай-Еўропа, каб стварыць спрыяльныя ўмовы для устойлівага развіцця двухбаковага гандлю. Наколькі рэалістычныя зручныя перавозкі? У які час? Бліжэйшы, ці магчыма? Ну, калі мы гаворым пра чыгуначныя перавозкі зручныя, то давайте так, Беларусь у некалькі этапаў праводзіла мадэрнізацыю сваіх памежных пераходаў чыгуначных на мяжы з Польшай. Польша рабіла тое ж самае. Таму, калі параўноўваць умоўна 19 і 26 год, яны больш зручныя, чым былі ў 19 годзе. Калі гаварыць пра стварэнне хабу для тавараў, ну, паглядзім, ці будуць інвестыцыі ў развіццё чыгуначнай інфраструктуры ў Беларусі. Вы хацелі штось запытацца? Так, я хацела ўдакладніць, ці тут гаворка ідзе толькі пра тэхнічныя зручнасці. Ну, яшчэ раз, зручнасць – гэта кошт, хуткасць, адсутнасць праблемаў. Адсутнасць праблемаў. Мы зараз маем, ну, па-першае, праблемы датычна кітайскага транзіту, яшчэ раз датычна транзіту, яны былі толькі адзін раз, калі Польша перакрывала транзіт. Давайте будем рэалістамі. Таму што транзітныя потокі не перакрываюцца. Быў толькі адзін раз, калі Польша гэта зрабіла, і то ненадоўга. За расійска-украінскай вайны іх аб'ём так пэўнай мерай знізіўся. Гэта таксама факт. Ці можа у выпадку замарозкі вайны узнавіцца? Так, можа. Гэта таксама факт. Ці можа гэты аб'ём узнавіцца ў выпадку, калі будуць развівацца дадатковыя транспартныя калідоры, якія будуць уключаць Украіну, гэта, допустим, India Middle East Europe Economic Corridor, гэта турэцкі Iraq Development Road, гэта так званая перамычка паміж той, што Кітай называе сярэдзінным маршрутам і паўночным праз Беларусь, сярэдзіна ідзе праз Турэччыну. Ну, у выпадку, калі гэта будзе, таксама гэта, скажем так, месца Беларусі як транзіцёра, ну, шматкроць узрастае.
Спадар Ігор, яшчэ хацелі б пагаварыць пра шматвектарнасць Беларусі. Ужо некалькі гадоў актыўна Александр Лукашенко развівае супрацу з афрыканскімі краінамі. І вось прыехаў да нас прэзідэнт Ганы, які аж на 4 дні гасцяваў, глядзеў там розныя славутасці беларускія. Яго Лукашенко пачаставаў цукеркамі пад назвай прэзідэнт. І кажуць пра тое, што ёсць такая магчымасць, прынамсі, Лукашенко дапускае, што а чаму б не пабудаваць у Беларусі сумесныя прадпрыемствы разам з Ганай па пераапрацоўкі какава-бабоў. На ваш погляд, ці ўвогуле магчымыя такія праекты, наколькі яны могуць быць цікавымі для Беларусі і у тым ліку, канешне, самой Гане, ці ім будзе цікава закупаць нашу сельскагаспадарчую тэхніку, бо на прыкладах такіх же афрыканскіх краінах, як Зімбабве, ёсць гэта нейкі экспарт, так, але ён мізерны фактычна. Давайте начнем просто с выхода на африканские рынки. Выход на новый рынок, там, где тебе не было николи, это справа не одного года. И выход на новый рынок, он вымагае на пачатку капіталаўкладання от себе. Нават згледзяш, што табе патрэбны спецыялісты па гэтым рэгіёне, якіх, скажем так, ты не зробіш як кубачак кавы ў кавярні недалёк ад вашага офіса. Гэты спецыяліст мае мець пэўную адукацыю, мае атрымаць пэўны досвед, які ператворыць у пэўныя кампетэнцыі. Гэта некалькі год. Наступнае пытанне, таксама варта быць рэалістамі, што Афрыка – гэта вялікі кантынент, і у розных рэгіёнах ёсць розныя, назовем так, палітычныя традыцыі. Дзесьці гэта гаворка ідзе пра просто так званы белый гандаль, дзесьці трэба мець сувязі ў мясцовых элітах. Сувязі ў мясцовых элітах таксама не зарабляюцца за адзін дзень. Зрэшты, на пэўным этапе ты пачынаеш пастаўляць, калі гаворка ідзе пра досыць складаную тэхніку, сваю тэхніку, але скачок у набыцці ён адбываецца праз пэўны час, калі да гэтай тэхнікі на пачатку ты ўкладаеш, ствараючы базу для абслугоўвання, а пасля калі яна паказвае сваю эфектыўнасць. Таму тое, што на Афрыку пачалі працаваць у 21-м так досыць актыўна годзе, пра гэта пачалі казаць, што вельмі актыўна працуем. У 23-м нармальныя вынікі з пункту гледжання тавараабароту хаця б там у пару дзесяткаў мільярдаў, гэта годзікаў 6-7. Таму до 30-го тэоретычна можна выйсці. Да гэтага часу можна будзе заўсёды смела казаць, што так нічога не атрымліваецца. Гэта ў любой краіне. За выняткам аднаго, за выключэннем, калі ты экспартуеш, фактычна руды або толькі сыравіну. Тады лёгка. Цяпер з пункту гледжання Ганы, стварэнне нейкіх сумесных прадпрыемстваў, гэта спроба выцягнуць. Тут не могу сказать. З аднаго боку, те ж самы какао-бабы на фоне праблемаў гэтага рынку сусветных апошніх 2 год, так это патэнцыйна можа быць, скажем так, выгадным прадпрыемствам. Іншая справа – лагістыка. Гэта таксама шмат у чым залежыць ад палітычнай сітуацыі навокал. Таму што я хочу нагадаць, што Рэспубліка Беларусь выхаду на мора не мае. І, адпаведна, каб потокі пэўнай сыравіны былі рэгулярныя, бесперабойныя і у добры кошт, табе патрэбна залучэнне яшчэ аднаго ці некалькіх партнераў, які маюць выхады на море, хаця б як транзіцёраў. І гэта ў такім выпадку шмат у чым залежыць, натуральна, ад таго, ці выйдзе, ці не выйдзе Беларусь з ізаляцыі на заходнім накірунку, альбо ад таго, ці будзе ці не будзе замарожана вайна ў Украіне на працягу бліжэйшых 8-9 месяцаў. Яшчэ адзін накірунак, які агучыў Лукашенко, ён прапанаваў прэзідэнту Ганы супрацу ў падрыхтоўцы вайскоўцаў. Як вы ацэньваеце тут магчымасці Беларусі? Гэта я б не сказаў, што гэта, скажем так, менавіта эканамічная гаворка пра нейкі эканамічны эфект, таму што гэта не такія вялікія грошы, як падаецца на першы погляд. Але гэта элемент мяккой сілы, таму што
калі на твоей тэрыторыі навучаюцца, тут пытанне не толькі вайскоўцаў, калі гэта гаворка ідзе там і пра медыкаў, і пра інжынераў і так далей, калі людзі на твоей тэрыторыі атрымуюць дыпломы, то ты наўзамен атрымліваеш штосьці кшталту такіх кропак уваходу у пэўную дзяржаву праз зноў-такі 10-15 год, тому што малады спецыяліст пасля заканчэння ён мусіць зрабіць нейкую кар'еру дома. Калі да гэтага падыходзіць сістэмна, так это можа быць праца на перспектыву. Вайскоўцы гэта проста адно з найбольш хуткіх, таму што у значнай частцы афрыканскіх краінаў касты назваць нельга, але сацыяльная група, звязаная з войскам альбо сіловымі структурамі, яна, ў прынцыпе, традыцыйна уплывовая ў дзяржаве, у тым ліку і ў бізнесе. І спроба падцягнуць вайскоўцаў, гаворка не толькі пра шараговы склад, шараговцы будуць прыязджаць з нейкімі афіцэрамі, тэарэтычна гэта можа быць адным з варыянтаў, скажем так, спробы замацавацца на пэўным палітычным рынку. Наколькі паспяхова сказаць пакуль не магу, гэта зноў-такі пытанне комплекснасці і сістэмнасці. І тут важна таксама адзначыць, што раней на гэтай нішы дамінавала Расійская Федэрацыя, гэта была частка яе мягкой сілы. І тут пытанне, як роль будзе адыгрываць Беларусь, таму што она можа адыгрываць роль самастойную, калі ў Расіі менш рэсурсаў, яна выходзіць, альбо калі Расія становіцца таксічнай, краіны шукаюць кагосьці, хто умоўна на той же самай альбо падобнай тэхніцы можа праводзіць навучанне, але менш таксічнага, гэта раз. Другі варыянт – гэта то, што Расія сама просіць, што называецца, падставіць плечо, гэта менш выгадна Беларусі, гэта два. Трэці – гэта калі Беларусь будзе балансаваць, не быць самастойным гульцом, балансаваць на змене знешніх уплываў. Умоўна кажучы, зноў-такі Расія губляе, там Кітай, ЗША, хтосьці яшчэ спрабуюць у гэтай краіне альбо размыць знешні ўплыў, альбо збалансаваць. І тады Беларусь як інструмент, гэта можа быць у такім выпадку гульня, назовем так, на два інтарэсы, непасрэдна твой і твайго партнера. Але ў прынцыпе ўжо такі вопыты ў Беларусі ёсць, да прыкладу, лівійскі спецназ таксама праходзіў падрыхтоўку ў Беларусі. Лівія, прычым гэта частка Хафтара, а не, скажем так, урада в Тріполі. Часткова Алжир, былі спецыялісты з Судана, з паўднёвага Судана, дарэчы, не было. Былі спецыялісты з Нігера, але іх вельмі мала. Былі спецыялісты з Анголы, але з Анголы гэта была як частка расійскага трэку. Былі спецыялісты, натуральна, з Зімбабве і Мазамбіку. Гана, калі атрымаецца гэта паставіць, скажем так, на устойлівыя рэйкі, гэта можа спрацаваць яшчэ раз, але не адразу, праз пару год.